Ёсць пад Клімавічамі малавядомы маёнтак Красавіча. У народзе пра яго кажуць французскі маёнтак. Паводле пісьмовых крыніц, маёнтак вядомы яшчэ з 17 стагоддзя. Аднак дакладна невядома, якому шляхецкаму роду ён належаў у той час. З літоўскіх архіўных звестак вынікае, што да 1872 года у Красавічах існаваў касцёл Успення Найсвяцейшай Дзевы Марыі. У якім стане ён знаходзіўся на момант апошняга упамінання, невядома. Таксама няма звестак, ці быў касцёл драўляным ці мураваным. Што ж нам дае гэтая інфармацыя? Яна сведчыць, што маёнтак відавочна належаў каталіцкаму літвінскаму шляхецкаму роду. Пасля